давайте. Давайте, добре. Ну вот расскажите, коли ласка, про ваш приезд у Канады мы уже ведаем, про ваш приезд у Отаву, як это все починалося. Ну и вот хотелось бы почуть працяг вашего жыцця у Отаве и у Канаде. Та мы, безумоўна, вельмі хутка звязаліся з нашым асяродкам у Торонто. Бо ў Атаве нікога з беларусаў тады не было. Магчыма, былі пару чалавек, але неведамыя, не ведалі мы. Так, а ў Торонто мы ўжо ведалі пра Акулу, пра Грышкевічаў, пра некалькі такіх асобаў, пра якія ўсе ведалі фактычна. Так што яны да нас прыехалі першыя адведаць Акула і Грыцукі з Кінгстону. Яны ніколі вы не бачыліся да гэтага? Мы не бачыліся, але пра Акулу ведалі, бо чыталі яго кнігі. І Грыцукоў таксама не ведалі, але чулі пра іх таксама. Так што яны, як ведаючы, што мы прыехалі, яшчэ жылі ў першым памешканні, дык яны прыехалі нас прывітаць. Это было ў самым першым, у 70-м годзе. І гэта ўжо было прыемна, але паехалі мы першы раз у Торонто, 71-м. І тады ўжо пабачылі, што там робіцца. Там беларускае жыццё сапраўды было актыўнае. І асабліва актыўнае іхняе, для іх важна было захаваць беларускую культуру. Гэта было, там рабіліся даклады пра нашых пісьменнікаў рэгулярна, і людзі прыходзілі ўсе. Ну, там царква была, безумоўна. Там рабіліся канцэрты, там рабіліся, бралі ўдзел беларусы ў караван, быў такі фестываль таронтаўскі кожны год. І кожная група рабіла гэта ў сябе, у сваім павільёне, наш называўся Менск, і там рабілі кухняю займаліся жанчыны, там цэлая была велізарная такая рэч. Кухняю займаліся, праходзіла за гэты тыдзень, якіх, я думаю, што тыдзень трывала, якіх 5000 чалавек праз беларускі дом. І гэта ўсе людзі прыходзілі, трэба ім паказаць нашу культуру, мы пачалі памагаць ім рабіць выстаўкі, кожны раз на якую іншую тэму. Працавалі месяцамі перад тым, каб гэта прыгатаваць. Адным словам, для нас таксама была цудоўнае дасведчанне. Паўлінка тады ўжо рысавала, зрабіла выстаўку. Тады ёй было колькі, здаецца, у 8 гадоў першую. Нарысавала поўна беларускіх лялечак, людзей, так як і на іх уяўляла тады ў 8 гадоў. І зрабіла выстаўкі, і пра гэта нават вяртанне на радзіму, здаецца, пісала, што супраць камунізму выстаўка. Але і гэта для моладзі было, бо там моладзь арганізавала фактычна. Так што для моладзі было вельмі цікава, бо танцавалі і музыка, і гэта было вельмі цудоўна зроблена. І для дарослых, безумоўна, там заўсёды была поўная зала. Як часта вы ездзілі ў Торонто? У Торонто я 1 год палічыла. Гэта ў 72-м годзе 12 разоў. І заўсёды, кожны раз, калі трэба было нешта рабіць, дык мы ехалі ў Торонто. У 72-м годзе выстаўка была... Мы рабілі тады з'езд беларусаў Паўночнай Амерыкі. І гэта рабілася, Раіса Жугрышкевіч яго арганізавала, і рабілася ў Торонто. І, безумоўна, хацелася зрабіць, каб пышна было, прыгожа ўсё. Так што папрасіла, каб я зрабіла выстаўку. Дык мы усе абразы гэтыя везлі ў аўце пад такім дажджом, што я не ведаю, як гэта ўсё не развалілася. 40 абразоў, так, паказалі. Так што гэта, каб сказаць, да якой ступені стараліся, каб усё было, каб ім памагчы. З другого боку, і гэта тады жыло беларускае жыццё вельмі актыўнае было там. Вельмі актыўнае. Вы самі не думалі пераехаць у Торонто? Я ж не магла, я прыехала працаваць пры канадыйскім бюро перакладаў, яно было тут у Атаве, так што я мусіла быць там, дзе яны хацелі, каб я была. Так што не было, мы толькі ездзілі туды, каб ім памагчы там, каб быць у беларускім асяродку і каб памагчы яму. Але вельмі хутка у Атаве стварылі наш асяродак. Ужо не чыста беларускі, але пачалі арганізацыю толькі ў канцы 70-х гадоў, і тады да нас далучыліся, трэба было паводле
трэба было 7 асобаў, каб стварыць арганізацыю, так што Грыцукі да нас залучыліся, і мы тоже было 7 асобаў, маглі стварыць арганізацыю тут. Але мы мелі... Вы скажыце, Грыцукі, это хто Грыцукі? Што, Грыцукі? Грыцукі гэта быў адзін з нашых актывістаў. Яго жонка недаўна памерла толькі ў 98 гадоў, здаецца, а ён уже даўно ў 76 годзе памёр. Ён быў вельмі актыўны чалавек, кандыдат навук, і быў бібліятэкар у Квінскім універсітэце, у Квін, у Кінгстоне. І мы шмат рэчаў рабілі з імі, часта бачыліся з імі, бо толькі 2 гадзіны дарогі да іх. І былі яны адны з тых актыўных людзей, якія заўсёды ёсць групка людзей, якія найбольш працуюць, так, яны былі такімі. І чаму я... Стварылі арганізацыю. Арганізацыю, так, дзякуючы гэтым 7 асобам. Але як толькі мы прыехалі ад самага пачатку, я апынулася ў асяроддзі перакладчыкаў, і іх зразу зацікавіла, беларусы, што наша пра Беларусь. І адзін з іх аказалася, што ведаў украінцаў і запрасіў нас на вячэру з украінцамі, каб пазнаёміць. Гэтыя украінцы, аказалася, што гэта быў сын украінскага амбасадара ў Парыжы за часоў яшчэ 18 годзе, Шульгін. І яго сын і яго сям'я былі ў Атаве, так што як ён нас запрасіў, мы ведаем ваша бацьку, так зразу зрабіліся прыяцелямі. І зразу зрабіліся іхнімі гасцямі кожны раз, калі яны рабілі прыняцці. А прыняцці яны рабілі даволі часта, і такім спосабам наступны раз ужо пазнаёміліся з сенатарам Юзікам, які быў тут, арганізаваў ўсё украінскае жыццё, вельмі быў актыўны чалавек. І яго дочка цяперака ёсць старшынёй украінскай арганізацыі. І пазнаёміліся таксама з прыяцелем адным украінцам, які стаўся нашым найлепшым прыяцелем фактычна, з жонкаю, з дзецьмі. Ён вучыўся ў Мадрыдзе, але выехаў з Мадрыду некалькі месяцаў перад тым, як Янка туды прыехаў вучыцца. Але ўсе пра яго ведалі, і тады Янка таксама пра яго ўжо ведаў, так што як прыехалі ў Атаву, адразу скантактаваліся, адразу пасябравалі, і да самай смерці былі сябрамі. Гэтыя ўсе... Я про это говорю, бо это вельмі важно, потому что кожное знаёмство адчыняе табе дзверы кудысьці. Так што мы сталіся такімі свайго роду прадстаўнікамі беларускага грамадства тут у Атаве. Усюды, дзе рабілі прыняцці, нас запрошвалі і прадстаўлялі, што мы прадстаўляем беларускае комьюніти. Это значит, што усе гэтыя людзі, 150 асобаў, колькі на прыняцці, заўсёды ведалі, што ёсць беларусы ў Атаве. Это для нас было вельмі важна. Гэта запруднік называе гэта політик de présence, па-французску. Гэта палітыка прысутнасці, каб усюды быць, каб усюды цябе бачылі. Ну і пакрысе мы так улучыліся ўсё міжкультурнае, міжнароднае жыццё ў Атаве. Мяне называлі ў газетах рэферэнтам культуры, это значит, што я ўсім займалася. Янка займаўся палітычнымі рэчамі. Ён быў у арганізацыі панявольных краінаў разам з украінцамі, з балтамі, якія змагаліся за прызнанне, за незалежнасць, за ўсё. Ён быў заўсёды... Яго паважалі, ён быў старшынёй камітэту, які назначаў, прапанаваў кандыдатуры. Разумееш? Так што ён меў даволі важную ролю. А я займалася ўсім культурніцкім жыццём. Ну і ў 1974 годзе, падчас паседжання ў Торонто Беларускага інстытуту навукі і мастацтва, тады на 2 гады выбіралі старшыняў. Старшынства Садоўскага скончылася і выбралі мяне тады. Ну, мне гэта фактычна я не адказалася, таму што падумала пра нашага прыяцеля, это украінца, які быў прафесарам у Атаве, у Атаўскім універсітэце, і праз усіх людзей, якія мы ўжо ведалі, і падумала, што мы нешта зробім, так? Зробім тыдзень студыяў у Атаўскім універсітэце. Папярэдні папярэднія дні студыяў, адзін дзень толькі быў у Квінс, это зрабіў быў Садоўскі, мой старшыня Бенім перада мною, так? Гэта было ў 71-м. А ў 75-м годзе мы ўжо зрабілі
цэлы беларускі тыдзень на універсітэце. І гэта уключала, па-першае, выстаўку народнага мастацтва. Каб зрабіць выстаўку, трэба было сабраць рэчы па ўсім свеце, па ўсёй Амерыцы. І таксама трэба было дагаварыцца з музеем чалавека, бо яны мелі магчымасць гэта зрабіць, яны мелі і абсталяванне, ўсё, што трэба. Дык спачатку яны мне сказалі, не, гэта немагчыма, мы на гэта не маем грошай. І я, як сказаць, не вытаргавала, а папросту змагалася за гэта, і нарэшце згадзіліся, што яны дадуць куратара, дадуць усё абсталяванне і зробяць і зарганізуюць выстаўку. Нам толькі трэба было прывезці тое, што яны нам казалі прывезці. Так што ў гэтым тыдні студыяў было ад 19 красавіка да 27 красавіка была вельмі цудоўная выстава беларускага народнага мастацтва, пра якую пісалі ўсе газеты. У тым самым часе была... Но это было для іх нейкае адкрыццё, таму што это быў Савецкі Саюз, і пра Беларусь, здаецца, ніхто нічога то не дзеля гэта Савецкі Саюз, а дзеля гэта, што нагул пра Беларусь ніхто не ведаў, таму што гэта скрывалася. Савецкі Саюз скрываў, што нават існуе Беларусь. Усё беларускае было невядомае. Поўнасць невядомае, яны спецыяльна гэта рабілі. Я гледзела, бо калі пачала пісаць у энцыклапедыі лісты пратэставаць, што пра Беларусь нічога няма, альбо дрэнна напісана, дык яны мне, як энцыклапедыя абяцала, што наступны раз зменім, а аказвалася, што наступны раз не змянялі. Чаму? Таму што атрымалі іншую інфармацыю з Менску. Усё было, вельмі цяжка было змагацца за быць беларусам. Но вы вот разумелі, што это трэба рабіць. Ну, безумоўна, сама маленства, это была частка, это наше жыццё было, разумееш? Тады мы у гэтым універсітэце, я хацела сказаць, што было 12 дакладаў нашых найлепшых нашай эліты навуковай пра беларуская прысутнасць у Амерыцы. Цудоўныя даклады былі. Было шмат людзей з'ехалася і з Нью-Йорку, і адусюль. Быў украінскі паэт Славутыч, які прыехаў, здаецца, з Кальгары. Была вельмі паважная была вельмі паважная канферэнцыя. І мы скарысталі за гэта таксама, каб зрабіць прыняцце. Два прыняцці мелі. Адно прыняцце гэта для Арсеньевай, для Арсеньевай, да. Гэта зрабілі вечар яе, Ларысы. І тады, не Ларысы, а як яна Арсеньевая, Наталья Арсеньевая. А вы яе ведалі? Мы ведалі, чакай, чи мы ўжо яе ведалі, чи толькі пра яе чулі. Я вось не памятаю, але безумоўна пра яе все ведалі, знаеш, яна найбольшая тут была мастачка. Я думаю, што мы ўжо спатыкаліся з ёю у Жыгурышкевічаў перад тым, знаеш. Да, у Торонто. Але зрабілі гэта вельмі на вялікім узроўні таксама. Дзякуючы таксама гэтым украінцам, якія нам памагалі, так і дзякуючы таксама атрымалі дапамогу, субсідію $4600 ад Multiculturalism. Але толькі можа... Пасля скажу. Дык гэтая вечарына для яе было штось надзвычайнае, бо яна чытала верш. Это першы раз людзі маглі так пачуць пра яе і ад яе, знаеш. Так што мы гаварылі, і даклады былі пра яе, людзей, которые ведалі яе паэзію. Яна чытала свае вершы, і чыталі вершы яе розныя беларусы. І Запруднік, і чытала яна па-беларуску. Так, гэта ўсё было па-беларуску. Не, ўсё было па-беларуску, даклады былі па-ангельску. Але паэзія, я дыскутавалася паэзія па-беларуску. Вёў гэты вечар Адамовіч, Антон Адамовіч, вельмі такі наш вельмі літаратар, ведамы з Нью-Йорку. І нагул была цудоўная вечера, было прыняцце, гэта wine and cheese. Зала была напоўненая, бо запрасілі украінцы, усіх сваіх, знаеш. Ад того часу мы сталіся вельмі ведамымі між украінцамі. І калі яны пачалі арганізаваць разам з Multiculturalism канферэнцыю жанчын, шматкультурную жанчыну ў Атаве, дык адразу да мяне звярнуліся, каб я увайшла ў іхні камітэт. Тамака я
займалася спачатку сяброўствам, скантактавалася з 79 арганізацыямі, і, па-другое, мне перадалі справу весці праграму гэтай рабілі канферэнцыю, каб стварыць арганізацыю. І я вела праграму. Гэта мне вельмі шмат не толькі што для Беларусі. На кожным кроку я вымагала, каб на ўсіх справаздачах было напісана Івонка Сурвіла ад беларусаў. Каб было заўсёды напісана, каб Беларусь была недзейсна было запісанае. Але таксама для мяне, таму што я тады пазнаёмілася з вельмі шмат людзей. Мне адкрыла столькі дзвярэй, што кожны раз, калі трэба было штосьці рабіць, ужо я ведала, куды ісці. Так што гэта было ў 75-м годзе, і ў 76-м годзе, не, ў 75-м пачалі пасля нашай канферэнцыі якраз гэтай у Атаўскім універсітэце, і пасля гэтага мяне, значыць, запрасілі, і мы цэлы год працавалі на этой жаночай канферэнцыі. На жаночую канферэнцыю была прысутная госці, это жонка губернатара канадыйскага, дырэктарка музею чалавека, усе такія людзі, которые вырашаюць. Так. Вельмі цудоўна пайшло ўсё было. Так што пасля гэтага ўжо было шмат лягчэй працаваць, разумееш? Ўжо ты ведаў, куды звяртацца, калі што якое. Напрыклад, стараліся Жук Рышкевічы атрымаць грошы, каб выдаць кнігі гэтыя беларуская мова. Знаеш, што Пашкевіч напісала 2 падручнікі. Так яны стварылі арганізацыю, ўсё, але трэба было камусьці папіхаць гэта, разумееш, сярэдзіны. А я з сярэдзіны магла пайсці пабачыць таго і сказаць, што ты нам патрэбна і так далей. Так што заўсёды гэтая роля... Я была часткаю унутранай часткай адміністрацыі канадыйскай, разумееш? Так што мне было з маім номерам тэлефону, зусім мне было пазваніць, сказаць, хто я. І такім способам дабівалася, да чаго трэба. То я вельмі шмат гэта памагло ў часе чарнобыльскага, пасля Чарнобыля. Вельмі шмат памаглі нам. Дзякуючы гэтаму, таму што ты там працаваў. Як прыязджаў Пазняк у 91-м годзе, здаецца, для яго у колькі месцах, у 12 ці колькі спатканняў было для яго і яго дэлегацыі, і ў міністэрстве замежных справаў, і ў парламенце, у розных партіях, і ў універсітэтах. І было фактычна надзвычайнае падарожжа ягонае, так, дзякуючы гэтаму, што мы там тут былі, так. Тое самае, як прыехаў Грушавы, як мы арганізавалі Чарнобыльскі фонд. Тое самае, і Чырвоны крыж, і Міністэрства здароўя. Усюды былі дзверы адчыненыя. Разумееш? Это было вельмі важна, гэтыя камунікацыі. Калі у 95-м годзе збілі нашых дэпутатаў у парламенце ў Беларусі, тады я зразу звярнулася да старшыні арганізацыі парламентарыяў, тутака канадыйскіх. Яна была сяброўкай таксама праз іншых сяброў, так? І яна адразу гэтым занялася, і арганізацыя парламентарыі канадыйскіх выслала адразу пратэст у ОЦЭД і у Беларусь пратэст супраць гэтага, так? Це значыць, што на кожным кроку, дзе была магчымасць штосьці зрабіць, мы рабілі. А вот як вы адчувалі, калі мы вернемся ў 70-е, 80-е годы, як вам адчувалася Беларусь у той час? Беларусь для нас была... Навіны, што вы ведалі пра Беларусь? Мы вельмі мала ведалі. Мы думалі, што беларускі народ трактуецца вельмі дрэнна. Мы не ведалі, што ў канцы савецкага часу людзі жылі, мелі магчымасці і навучыцца, і дактары здабыць, і мець нармальнае жыццё. Гэтага мы не ведалі. Мы думалі, што дыскрымінуецца ў Беларусі, што высылаецца вельмі шмат людзей як яны казалі, ажыццяўляць Сібір. Знаеш, як называецца, гэта праграма гэтая была, што мільён беларусаў выслалі туды, моладзь. Это было у пачатку, у 80-х гадоў, здаецца. То есть Целіну яны там неякраз? Целіну. І мы, на кожным кроку, дзе маглі, мы хацелі ведаць, але нават пра Чарнобыль мы адразу не даведаліся. Я пайшла ў Міністэрства здароўя, у ядзерную
секцыю міністэрства здароўя, дзе яны ўсё ведалі з цела свету. Яны мне сказалі, мы думаем, што это не вельмі паважна, бо нам не паведамілі. І толькі мы даведаліся пра гэта з гэтай канферэнцыі, што Грушавы і Пазняк зрабілі пра Чарнобыль. Першае, это першае, што я пабачыла сапраўды напісаную тое, што сталася. І пасля дзеля выстаўкі, якую беларускія мастакі зрабілі ў 89 годзе, 2000 абразоў было паказана пра Чарнобыль. Гэта мне раскрыла вочы. Ну, давайте про Чернобыль поговорим позднее. А теперь так. Я еще хотел спросить про контакты, может, с Монреалем. Ці были у вас контакты с белорусами в Монреале? З Монреалем былі контакты сама пачатку, таму што у Монреалі жыла одна сям'я, Хрэноўскія, якіх Янка яшчэ ведаў у лагерах уцекачоў у Нямецчыне. І малады тады хлопчык быў, Хрэноўскі быў зусім 12 гадоў было, ці колькі. Але бацька быў вельмі добры чалавек. І як даведаўся, Янка яму заўсёды высылаў картачку на каляды, і той яму прысылаў. І як даведаўся, што Янка вучыўся у Іспаніі, дзе грошай было вельмі цяжка, нават на цыгареты не маглі купіць. Так? Это было вельмі важна для іх. Дык ён кожны год на каляды прысылаў $1. Гэта былі грошы тады. $1 это было, можна было месяц часу курыць тады яшчэ, як ён пачаў здзіваць. Так што Янка быў яму вельмі за гэта ўдзячны, што ты чалавек яго памятаў яшчэ з тых часоў, з Нямецчыны. І як мы прыехалі, дык ён першае, што захацеў зрабіць, это яго адведаць. Ну, мы паехалі, адведалі яго сям'ю і даведаліся пра ўсё, што там ёсць група, што там яны робяць, святкуюць свае святы, збіраюцца, каб патанцаваць разам, і такія нагул пазнаёміліся вельмі хутка з цэлай групкай людзей. Ну, і ад того часу мы іх захвочвалі, памагалі ім арганізаваць 25 сакавіка. І мы ім друкавалі і запрошені, і картачкі з пагоняю, каб яны высылалі. І везлі, што маглі, везлі таксама на выставы, там рабілі разам у тым самым часе. Так што гэтакіх спатканняў было даволі шмат. Здаецца, кожны год да канца, нават пасля смерці Янкі яшчэ рабіліся гэтыя. Пакуль не адышоў Хрэноўскі, не захварэў і тады ўжо больш не мог рабіў. Так што там жыццё было такое больш сямейнае, у тым сэнсе, што яны адны другіх ведалі, і таму так добра у іх ішло, але не было мала што рабілася на вонкі. На вонкі рабіў, што мог Хрэноўскі. Напрыклад, здабыў, ён быў такі добры, здольны, знаеш, здабыў, напрыклад, батлейку беларускую саломы. І гэта завёз у катедру гэтую святога Рэне, гэтую катедру, як яна называецца. Гэта што, едучы ў... Не Петра, не, гэта што, едучы ў Монреаль, там такая вялікая стаіць на гары. Чакай, як яна называецца. Не Іосифа? Так, Сан-Жозеф. Сан-Жозеф. Але там быў адзін святар, які называўся Рэне, здаецца, называў. Не, ён уже Жозеф быў. У всякім выпадку пра яго ўсе ведалі. Я таксама тады ведала. Так што Хрэноўскі завёз туды батлейку, якая была выстаўленая разам з усімі батлейкамі свету. Так ён сам зрабіў ці ён? Ён купіў, ён вельмі добрыя суадносіны меў з беларусамі пасля 89 году. Заўсёды некага знаходзіў, выпісваў усё, што мог, высылаў грошы, ім памагаў. Ён быў вельмі так што ён заўсёды меў тое, што трэба, так? Ён быў вельмі цудоўны чалавек. Ён цяперака вельмі хворы. Я хацела паехаць яго адведаць перад тымі, калі яшчэ памрэ, бо ён, напэўна, не выжыве доўга. Ён 85 гадоў мае рак. Так што я вельмі праймаюся ім. А самой далекавата ехаць. Можа, разам паедзем каторага дня. Ён у Монреале цяпер? Не, ён у Сотен. У Сотен, гэта за Монреалем, менавіч 100 кілометраў. На пачатку гораў гэтых, што Вермонт, знаеш. Такая спартовае месца. Так што ад того часу мы з імі былі даволі блізкія, калі можна было заўсёды туды ехалі, так, памагаць. Але ўжо такое, каб актыўнае беларускае жыццё ўжо не існавала, актыўнае ў тым сэнсе, каб уся грамада
калі трэба было штосьці зрабіць дэманстрацыю, дык было 20 асобаў, а не 100, разумееш, і так далей. Але я маю здымкі, якіх 100 асобаў было яшчэ на прыняццях на 25 сакавіка. А Так. вот расскажите, как святкавалася 25 сакавіка там у Торонто, в Атаве, у Монреале. Это кожны год, хто збіраўся, як это ўсё было? Збіраліся ўсе. На 25 сакавіка збіралася... Это кожны год было? Кожны год, абсалютна. Два разы збіраліся на 25 сакавіка і на Слуцкае паўстане, Слуцкі збройны чин. Это кожны год. На 25 сакавіка асабліва да той ступені это было важно, што у Торонто, знаешь, что были две группы, которые не ладили между собой, были БЦРовцы и БНРовцы, да? И договорились, уже как мы там были в 70-х годах, что 25 сакавіка будут разом святкаваць. Приходило 500 особов на это святкаваць. А где збіраліся? Наймали нормальную залу альбо у Словака, альбо у якого іншого, бо наша зала была замалая. Так что великую залу наймали. Так что с этого пункту гледжання 25 сакавіка не было, это было абсолютный обовязок на ім быць, так, усе ішлі. І это усе адчувалі гэта. Да. І як святкавалі? Нормальна пачыналася богаслужбаю, малітваю, і пасля былі даклады. Адзін галоўны даклад быў, мой мужчанка 4-5 разоў я рабіў гэта, пра 25 сакавіка, значэння, гісторыю, і гэтак далей. Гэта і заўсёды гаварылася, што каб надаць самі сабе надзеі, хаця не заўсёды ў гэта верылі, каб надаць сабе надзеі, што усе імперіі развальваліся. Разваліцца і гэтая, і мы вернемся ў Беларусь. Гэта былі заўсёды, гэта гаварылася на ўсіх. Так яно адбылося, правда? Так яно адбылося, правда. Трэба верыць толькі. Да. Пасля гэтага, пасля дакладу была, здаецца, быў абед уперад, альбо, так, здаецца, быў абед уперад, альбо танцавальная частка, мастацкая частка. Спачатку была акадэмія, а пасля мастацкая частка. Ну і там, як маладыя, танцавалі беларускія танцы, спяваліся песні, вершы. Это ўсюды было, у цэлым свеце. Так святкавалі, знаеш. Заўсёды была адна частка дакладаў і паважная такая акадэмія, а другая частка мастацкая. Калі быў старшыня рады БНР, дык заўсёды безумоўна прысутны быў. А хто быў у той час? До 70-го году. Нас яшчэ тут не было. Мы ў 69-м прыезджалі. Быў Абрамчык, пасля быў Жук Рышкевіч, который жыў каля Торонто, і ён заўсёды рабіў добрый, он прыгожа гаварыў, добрыя даклады. А калі не ён, дык альбо Янка, альбо хто другі, заўсёды нехта з такі, што прыгожыя даклады былі. Я часам думала, што варта было нам ніякіх выдаць, таму што цудоўныя былі. І пасля былі гэтыя мастацкія часткі, таксама мае дзеці. Ім надаела ездзіць, спяваць там, каб выступаць. Ездзілі і прыгожа спявалі. Яны разам з дочкаю Грицукоў, якая цяпер Юльянка, яна цяпер жыве яшчэ, засталася пасля смерці мамы. Так, то яна разам яны цудоўна спявалі трое. Дык вось, і танцавалі. Дык гэта, у канцы была, альбо ў сярэдзіне, альбо ў канцы, залежыць дзе, было прыняцце такое, вячэра і такое, прыгожае прыняцце заўсёды рабілі. Рабілі жанчыны. І адна з жанчынаў, якая рабіла гэта, вяла гэта ўсё, гэта была Марія Ганько. Ад того часу, як яны сюды прыехалі, яна заведавала кухняю, так? І было, якіх прыходзіла 6-10 жанчын, колькі трэба, каб прыгатаваць гэтыя абеды і гэтак далей. Рабілася вельмі зарганізавана і прыгожа. І да гэта, цяпер людзі, як прыходзілі на гэтыя прыняцці, дык складалі, не трэба было плаціць столькі ці столькі $, а складалі у талеркі. Гэта была такая была традыцыя. Так. І тады збіралі, напрыклад, Моніт, як быў скарбнікам, Арсень Моніт,
Да $3000 збирали на раз. Падчас святкавання. Так что далёка ад гэтых 200, што тут. А што? Это 3000 не сённяшнія 3000, правда? Тады гэта было як бы як сённяшнія 10, ну, можа 10, а можа 6, штось такое, падвойна прынамсі, да? Нават больш як падвойна. Так што была такая сведамасць, па-першае, павага да ўсяго беларускага, шчодрасць і пачуццё, што мы належым усе да беларушчыны. Это вот это 500 особаў, это были беларусы, это не были там на Украине. Усе беларусы гэта былі. Гэта ўсе. Але я гавару 500 особаў, можа, некалькі раз было, калі это было такое, з такой прыязджаў. Адзін раз быў Кіпер прыязджаў даваць даклад падчас гэтых 500, як было 500. Калі мы наймалі іншыя залі, найчасцей гэта было ў нашай залі рабілася. Але ўсё роўна было поўна людзей заўсёды. Тое самае адбывалася на слуцкае паўстанне, на слуцкі збройны чин. Таксама даклады, вершы. Было менш весела, але больш паважна. Так, напрыклад, чыталі прозвішча загінуўшых, што ведаем, што аддалі жыццё за Беларусь, хвіліны маўчання за тых, што памерлі ў Сібіры, у Беларусі і так далее. Гэта таксама рабілася вельмі прыгожа, але вельмі так на высокім узроўні таксама. Ну і царква была беларуская. Царква заўсёды была. Так яны стварылі ў Торонто, фактычна пачалося ад царквы. Як прыехала пару гэтых маладых людзей, якія былі нармальна ў польскім войску ў Вялікабрытаніі, яны як прыехалі сюды... А хто это людзі? Гэта былі, ну, і Акула, і маладыя людзі, якія апынуліся ў Францыі, разам з афіцерскай беларускай школай. Яны перайшлі да французскага, да партызанкі французскай і адтуль перайшлі да арміі Андерса, здаецца, да? І яны змагаліся ў Італіі. І яны пасля пераехалі, бо ім далі, здаецца, права на ўезд у Англію без ніякіх праблемаў. Яны пераехалі ў Англію, а пасля з Англіі вялікая частка іх пераехала ў Канаду. І тут так было іх. І другія з лагераў прыехалі таксама з Нямецчыны, з тых лагераў бежанцаў. І яны прыязджалі сюды ўсе працаваць у лесе альбо на полі, альбо найгоршыя працы, найцяжэйшыя працы. Але з самага пачатку, як толькі прыязджалі, першае, што дацыдавалі рабіць, гэта неяк сабраць грошы, каб купіць дом для Беларусі, беларускі дом. І яны разам жылі ў адным доме, плацілі, наймалі, ці куплялі дом гэты, жылі ў адным доме, плацілі кожны месяц тое, што каштавала гэтае утрыманне дому у касу, у беларускую касу, і такім спосабам першы дом купілі, пасля другі дом, і пасля гэта яшчэ цяпер ёсць месца, то трэцяе. Такім спосабам зрабілі гэта. Свядомасць была надзвычайная. Разуменне, што гэта трэба рабіць. І гэтым спосабам, і заўсёды першая рэч, што рабілі, гэта ў гэтым доме, што яны куплялі, было месца для царквы. Былі Божыя службы. І гэта заўсёды было. І пасля, як ужо зрабілі, купілі гэты апошнюю залу, дык тады першае, што зрабілі, гэта адлажылі частку для царквы. Ну і гэта надзвычай цудоўна. Яны сапраўды заміж сабе купляць дамы, заміж сабе збіраць грошы, заміж добрае жыццё мець у Амерыцы. Яны першае, што зрабілі, гэта. Здабілі сабе гняздо. Мы это вважаем, што надзвычайна, бо гэта нідзе... Ну, у Амерыцы, у Зайнятых Штатах некалькі было такіх месцаў. Некалькі. Але ў Канадзе два былі. Было адна гэта беларуская царква Кірыла Туровскага, а другая БЦРаўцы зрабілі тое самае, і была царква ў Фрасіні Полацкай. А ці это записано здесь, вот эта гісторыя ўся? Я не ведаю. Магчыма, варта было б запісаць. Таму што, ну, вы ж запішаць, будзеце мець запісанае, прынамсі, гэта. Гэта мы даведаліся адразу, як прыехалі сюды, і мы іх моцна любілі, гэтых усіх людзей. Яны вельмі працавітыя былі. І мы дзеля гэта ім памагалі. Мы бачылі іхнюю шчырасць, іхнюю адданасць. І
ихнюю щедрость и ихнюю так само гостинность, потому что, как мы приезжали у Торонто, так они попросту билися, кто нас себе возьме на ночь, знаешь. И акула, якому не удалось нас запросить, до конца зловался на нас, потому что не смог нас запросить, потому что ніхто інший перший был, знаешь. Так что были цудовные люди. И през усе эти наши поездки туда на разные импреzy, чи это были читания про життя, читання присвячене поету якому, письменнику якому, історії, різні теми були. Організувала нормальна Раїса, вона була вельми, для цього вельми добре це робила. Так? І, ну і так само мали ці з'їзди білорусів Північної Америки от 52 году, що 2 годи. І це вельми важна подія, тому що це тримає нас усіх, nawet коли мало людей, але злучені, розумієш, вони збираються, раз на 2 годи усі білоруси Північної Америки збираються. І це коли тут таке зробили, були у Торонто один раз, не долучилися до з'їзду, а зробили особно, це було вельми неправильно, бо це розбило цю єдність. Бо ті з'їзди були, неважно до кого ти належав, чи до других, чи до третіх. Усі з'їжджалися разом. Да? Так що, як я казала про цей з'їзд, який був, я ще не казала про з'їзд у 72-му році, який був, це перший з'їзд, на яким я була присутня. Ми були присутні, наша сім'я. Це Раїса так само організувала більше всього. Тоді ми вже могли, тоді у 72-му році я вже ведала міністра шматкультур'я. Тоді можна було запросити його, і Раїса фактично запросила. І фактично ми співпрацювали вельми тісно. Наприклад, як гляділа я, будучи у статистиці працюючи, що у інструкціях до статистиків було написано, що коли хтось напише «Білорус» писати «Росієць», це було у інструкціях записано. Так ми зразу протестували, розумієш? І від того часу пишуть «Білорус». Перед тим навіть це не було. За що треба було змагатися? За кожну річ, за пашпорт із надписом «Білорус». За що треба було змагатися? І це ми фактично, я думаю, що свого роду були, можна назвати нас змагарами, знаєш, тому що ми за це змагалися. І то, що про Білорусь, так ми не ведали, як у Білорусі люди живуть. Ми думали, що шмат горш, тому що бачили політичні рішення, як те, що у Сибір вивозили молодь, та? Що я хочуть будувати Сибір. І такі рази. І це нас недохоп, був один артикул написаний у Женеві представником БССР, що не було робочих сил у Білорусі. Прийшло до того, після того вивезуть людей у Сибір, не як кару, а як працювати, значиться, так? Не було людей працювати у Білорусі. Тоді пішли, усі молоді дівчатки по 14 років пішли в колгози, тоді хлопчуки усі молоді пішли, і старі бабки працювали. Був такий час, и это у меня нигде есть в моих паперах, это, коли это было, я маю этот артикул, где у Беларуси не было рук працовных, потому что вывезли усіх у Сибір. Такі речі ми ведали, знаєш, то нам треба було змагатися, так? Так само про це я вже, махчима, казала, що у Канаді, я вже оглядела у бюро перекладів, що у каталогу моваў свету усе написана была одна калёнка мова у мове гэтага народу, пасля калёнка па-ангельску, пасля і гэтак далей. У нас пад калёнкаю Беларусь было беларускі язык. Пад калёнкаю па-ангельскую то ўсё было адзіная краіна, якая гэта дапушчыла. Это Беларусь. Толькі беларусы не прызналіся нават пра назоў сваёй мовы, разумееш? Тады я пайшла да майго дырэктара майго бюро традукцыю, бюро перакладаў. Ён быў супрацоўнічаў з дэлегатам канадыйскім у ISO, у International Standard Organization, дзе гэта рабілі.
І той выступіў у абарону беларускай мовы, і тады толькі змянілі. Бачыш, мы мелі розныя магчымасці. Розныя магчымасці, таму што мы былі часткаю, так як цяпер мы маем магчымасці. Бо мы ёсць часткаю тутака народу канадыйскага. Та? Тое, што ты захочаш, ты можаш зрабіць. Мы больш не робім, таму што людзі не робяць, не цікавяцца. І не разумеюць, што гэта вельмі важна. Знаеш, каб мы маглі выслаць, напрыклад, ліст з любой нагоды Трудо і падпісаць 100 асобаў, адразу паслухаў бы. А што мы хочам? Што мы хочам? Ну, хоць бы не з гэтым помнікам гэтым, што чуць не ведаю, чи гэта урад, чи гэта палякі, чи хто гэта, змянілі назовы арганізацыяў, дзе ў нас было 3 арганізацыі: Беларуская аўтакефальная царква, ЗБК, згуртаванне беларускай Канады і БНР. Мы далі грошы ад гэтых арганізацыяў з надзеяй, што гэта будзе на камені напісана. 3 арганізацыі 3 разы успомніцца Беларусь. Што яны зрабілі? Сказалі, што не можна назову арганізацыю пісаць. Трэба толькі паасобных донараў. Калі ты багаты чалавек, ты даш $100 000, твоё прозвішча напішуць. Я кажу, нам гэта не патрэба. Ніхто не патрабуе, каб пра яго пісалі, хаця мы хочам, каб пра Беларусь пісалі. І ты ведаеш, што толькі перад выбарамі, апошнімі выбарамі, я звярнулася да дырэктара Клімкоўска гэтага ўсяго праекту і напісала яму, кажучы, што чи не час цяпер звярнуцца да Трудо, каб дамагчыся, каб можна было пісаць назовы арганізацыяў. І ты ведаеш што? Чи той самы дзень, чи назаўтра, ужо мне Клімкоўскі званіў, каб сказаць, што я маю праект, мы можам даць штосьці агульнае, напрыклад, ахвяры камунізму ў Беларусі, і напісаць тэкст на онлайн, каб тлумачыць, што такое Беларусь. Трэба было зноў змагацца за гэта, на кожным кроку. Каб яны ведалі, што нас тут не адзінкі, якія змагаюцца, а сотні альбо толькі каб падпісаць. У Атаве ёсць 1000 асобаў нашых беларусаў. Ніхто не цікавіцца. І гэта мяне так моцна баліць сэрца, таму што так, як у Беларусі гэта. Не цікавяцца ў Беларусі, не цікавяцца тут. Людзі прыехалі, не разумеючы... Час змяніўся, і прыехалі ўжо іншыя людзі. Ужо іншыя людзі. Не разумеючы, што значыць свой край, што значыць незалежнасць, што свабода нават значыць. Гэта ўсё прыехалі з мазгамі, вырабленымі у brainwashed тамака. І для іх ужо і ў Беларусі людзі не адчувалі, што няма Беларусі. Не адчувалі, хоць у Савецкім Саюзе, хоць краіна была, бацькаўшчына, з берасці. Вы кажаце, што прыехалі пасля вайны, пра гэтых свядомых людзей. Яны ж чамусьці адчувалі. Чаму? Пакрышку была частка, так як у Беларусі, але малая частка, я не ведаю, колькі процентаў беларусаў былі сведамі. Але вельмі малая частка. Глядзі, тут у Атаве нас колькі ёсць? 70, так? Скажам, так? А ёсць 1000 тутака. Ну так. Это таму, што не адчуваецца патрэбы, бо жылі дома, затрымаліся на вымаганнях. Чалавек вымагае, знаеш, быць, дзе праспаць, дзе з'есці, пасля толькі пачынае думаць аб нацыянальнасці і так далей. Беларусы, якія ў Беларусі мелі дзе праспаць і дзе працаваць і што з'есці, не цікавіліся, хто ім дае гэта. Чи гэта свая краіна, чи дае, чи дзякуючы Маскве, пасля трэба плаціць. І войскам, і рознымі іншымі рэчамі. Гэта яны чамусьці... Ну, я гэта в пэўнай меры разумею, таму што як была ў Францыі, напрыклад, маленька яшчэ, так? І жылі ў такіх дрэнных умовах, што цяжка сабе ўявіць. Але гэта нам як бы не чапала нас, не мешала нам. Таму што як бы ведалі, што гэта калісьці зменіцца, што можна так жыць, разумееш? І я думаю, што ў Беларусі гэтае пачуццё пасля тых войнаў, пасля гэтага цяжкога выжыцця, адзінае, што было важна, гэта як выжыць. І тады ўсё іншае, што вышэй у гэтых крытэрыях пра жыцця, тое, што вышэй, яны да гэта не даходзілі. Што дастаткова было мець памешканне, большае, мець працу. Я вам такое пытанне задам. Я кажу, што столькі людзей было нейкае акрыленне ў іх пра Беларусь.
Вот калі б гэтых людзей не было, калі б вас не было, ці была б сённяшняя вот, Беларусь. Вот як вы думаете? Фактычна, Есть такое разумение, что фактычна вот это... не ведаю. Не было б там, ведаеш, чаму не было? Пачну ад самага БНР. Таму што, дзякуючы БНР, у 18 годзе, калі разбілі БНР, калі знішчылі БНР, мусілі стварыць БССР. Не стварылі б іначай. На гэта ёсць паперы, ёсць запісана гэта, што іначай БССР не было б. Анексавалі б беларускія землі. Так. І дзеля гэта, што было БССР, цяпер, калі развалілася Савецкі Саюз, гэта была адна з краінаў. Так? І дзеля гэтага, калі Ельціну было патрэбныя калегі, каб разваліць СССР, ён звярнуўся да Беларусі, звярнуўся да Ўкраіны. Разумееш? Бо Балтыі гэтыя ўжо пачалі былі гэта, так? Так што, дзякуючы гэтаму, мы апынуліся у Белавежы, перад гэтым, каб падпісваць, Шушкевіч падпісаў, і Кебіч, там быў і іншыя, падпісалі гэты дагавор. Каб нас там не было, каб БССР не было Беларусі цяпер. Мы былі б цяпер расейцамі. Это вы так думаете? Так. І чаму? Таму што, глядзі, нават мову і тую захаваць не захавалі, таму што не бачылі патрэбы. Ну вот ёсць, вот у мяне такое разуменне, што вот не бачылі. Ёсць людзі, якія не бачылі, а ёсць людзі, якія вельмі бачылі. Гэта нармальна, гэта тыя, якія мелі шчасце мець сем'і з часоў яшчэ перад савецкіх часоў, якія перадавалі усе гэтыя дзеці, што прыязджалі сюды ў Канаду, толькі тыя ведалі па-беларуску, якія мелі бабульку, якая іх навучыла. Так што яны ведалі, што яны не расейцы, так? Дзякуючы гэтай сям'і на вёсцы. Але каб гэтай сям'і не было, то яны ўжо былі б згубленыя для нас. Так? Ну, а вот вы думаете, вот если у будучыню паглядзець, вот что будзе, это цяжка сказаць, што будзе ў будучыні, але вот калі б вас запыталі, што будзе з Беларусі ў будучыні. Все ж таки ідзе все ж таки вот лінію, калі правесці, нічога не было, тады там з'явілася, там, я не ведаю, БССР, тады эту БССР уже штосьці ведалі, надалі ёй статус дзяржавы ООН пасля вайны. Тады з'явілася ўжо дзяржава. Вот эта лінія, она як быццам працягваецца. І ёсць шмат людзей, 1000 людзей у Беларусі сёння гатовыя змагацца за Беларусі, ці там пад расійскія танкі, яны там гатовы ідці. Гэта цудоўна. Гэта прадаўжанне якраз, гэта прагрэс нашага нацыянальных ідэяў. Гэта прагрэс, мы ідзём наперад. Бо ты заўваж, што свет, не гледзячы на гэта, што глобалізацыя ў свеце, кожны край хоча мець сваю зямлю. Глядзі, Каталонію, глядзі, ўсюды ёсць людзі, якія змагаюцца за сваю зямлю. Так што тэндэнцыя, мы у добрым месцы. Мы змагаемся за сваю зямлю. І так як каталонцы, скажам, так як іншыя. Так што назад, мне здаецца, ўжо гэта не пойдзе. Цяперака, як зрабіць, каб разбудзіць цяперака народ? Па-перше, моладзь, якая ездзіць па свеце, гэта вялікі ўнёсак. Вельмі важнае, бо яны бачаць, як жывуць іншыя людзі, якія пачуцці маюць да краіны і гэтак далей. Другое, дапамога інфармацыяю, бо адзіная інфармацыя, якую народ на вёсках усюды атрымоўвае, з Масквы. Прапаганду, каб з нас зрабіць маскалёў. Гэта адзіная інфармацыя, якая пэўная тамака. І людзі прывыклі да яе слухаць, і яе слухаюць, і з ёй згаджаюцца, таму што не маюць іншай. Дзеля гэтага, напрыклад, за што змагацца? Каб былі больш такіх станцыяў, радыёстанцыяў, тэлевізіяў, як Белсат, як Свабода, каб даходзіла гэта ўсё да Беларусі. Бо тады нехта паслухае, знаеш, так як пры саветах. Як некалі мне казаў Вячорка, ён быў студэнтам, так? Ён ноччу ішоў, адчыняў радыё і слухаў усюды, што робіцца ў свеце, так?
і ён папаўся на свабоду, і ён папаўся на іншыя станцыі. Разумееш, гэта так людзі, і пасля як уже папаўся, тады ўжо кожны ноч слухаў, разумееш, тады ўжо ведаў, што нешта іншае робіцца ў свеце, што не ўсё тое, што кажуць ім, што это праўда. Да? Так што гэта ёсць магчымасці даць людзям інфармацыю, так? Інфармацыя адна выездам моладзі на заграніцу, другая рознымі спосабамі, электроннымі спосабамі, каб людзі пачулі штосьці другое, штосьці іншае, а не толькі прапаганду. Трэцяе, трэба звяртацца нам, тутака, яшчэ ёсць шмат працы для нас на чужыне. Трэба збірацца разам, не сварыцца між сабой, як цяперака кожны сварыцца, так? А сапраўды. Не сварыцца між сабой, так? А трэба яднацца, скажам, рабіць даводзіць да рэалізацыі праекты. Адзін праект. Чаму нема з Вашынгтону праграмы «Голасу Амерыкі» па-беларуску? Чаму нема праграмы BBC па-беларуску? Чаму нема... На гэтым заўсёды змагаліся, але нас было замала. Нас было замала. Цяперака мы маем магчымасць гэта зрабіць, але трэба, каб людзі неяк абудзіліся і каб зразумелі, як гэта важна, разумееш? Гэта мы маглі б зрабіць. Змагацца кожны раз, калі штосьці неправільна робіцца у Беларусі, недастаткова. Было дастаткова, каб я напісала і тады рэагавалі. Так? Цяперака ўжо недастаткова, таму што яны бачаць колькасці, і яны адзінае, што цяперака важна, гэта колькасць людзей, якія будзе галасаваць за іх. Чым больш людзей ёсць, якія будзе галасаваць за іх, тым больш яны будуць слухаць. Так? Гэта ўсё робіцца. Знаеш, тут я вось толькі не памятаю, у якім две краіны, это Канада і З'яднёныя Штаты. У адной з гэтых краінаў, здаецца, Канада, кожны ліст, які ты пішаш у раду, у любую рэч, таму што это перакладаецца, яны чытаюць. Так? Кожны ліст прадстаўляе сабою у іхнім думанні 1000 галасоў на выбарах. У Амерыцы, здаецца, 300, ці наадварот. Альбо тут 300, і у Амерыцы 1000. Гэта значыць, што кожны ліст вельмі важны. Нават калі адзін напішаш. А ўяві сабе, калі ёсць ліст, напісаны і падпішуць 100 асобаў, альбо гэтак далей. Тады мы нешта здабудзем. Нам, што цяпер важна, гэта палітыка прысутнасці, гэта каб нас усюды бачылі, каб усе ведалі, што мы існуем. Што каб не было, што Беларусь, а што гэта такое? Знаеш, усе мусяць ведаць, што існуе Беларусь, што эта краіна 10 стагоддзяў мае, што дала тысячы людзей чалавецтву з рознымі талентамі, з якіх цяпер жыве чалавецтва, якая столькі спрычынілася да культуры чалавецтва. Так? Пра гэта не ведаюць. Таму што ўсе, нават гэтыя, скажам, тыя, што былі падчас савецкай імперіі. Для іх гэта была імперія, і савецкая, і расейская перад тым. Гэта была Расія альбо Савецкі Саюз. І яны, заміж прадстаўляць сябе як беларусамі, для іх яны прадстаўлялі сябе так, як паны, тыя, што як правадырі прадстаўляюць. Так? Гэта значыцца, што расейцы, калі панавалі расейцы, палякі, калі была Польшча і гэтак далей. І дзеля гэта наша эміграцыя, напрыклад, у Канадзе, не ведаю, колькі мужчына казаў, колькі нас цяперака ёсць, запісана, так? Шмат больш як уперод. Але у праўдзівасці 52% расейцаў, якія тутака запісаны як расейцы, 52% беларусы, і не толькі 52% беларусы, а да гэтага ўсе кіраўнікі беларусы. І гэта у пэўнай меры мы агледзелі, калі пасля Чарнобылю, бо яны шукалі, гэтыя ўсе расейцы нібыто, так, гэтыя 50%, шукалі, як перавесці дапамогу ў Беларусь. Гэта расейцы не рабілі б. Так што гэта, пра гэта нам трэба нейкім спосабам, я думаю, што нам трэба больш голасу, каб нас больш чулі, па-першае. Добра было б, каб
не шкадавалі грошай таксама, бо на некаторыя рэчы патрэбныя грошы, каб штосьці выдаць, штосьці зарганізаваць банкет, скажем, паважна, так як арганізуюць украінцы, скажем, можа каштаваць $15,000, да? Глядзі, як наша тая сустрэча тут каштавала, да? Без грошай мы гэта не можам зрабіць. Правда? І гэта на кожным, гэта патрэбна на кожным кроку. Я, напрыклад, цяпер будуць высланыя лісты на дар сакавіка. Дар сакавіка гэта адзіны спосаб, якім здабыць нейкія сродкі, каб працаваць для БНР. Так? Адзіны спосаб. Інша не маем ніякага, таму што і мы не хочам, і нам не даюць. Мы не хочам, каб давалі, таму што тады мы робімся паслушнымі, так? А яны не хочуць даваць, таму што яны ім у гэтым моменце, напрыклад, выгадней мець стасункі з Лукашэнкам. Да? Так што мы адніку не атрымоўваем, толькі ад нашага грамадства. І гэта нават людзі не ведаюць. Правда? Ну вы пазітыўна так вот глядзіце на тое, што на беларускія справы. Ну, безумоўна. А вот якія небяспекі? Вот, можа, бачыце ўсё ж такі. Небяспека, калі мы не асянем того, што я кажу, калі не будзе інфармацыі, што трэба, калі не будзе сродкаў, і калі будзем так задаволены нашым штучнай тутака, хаты, ўсё, што трэба. Маем, так? Усе беларусы добра жывуць. Ніхто дрэнна, беларусы ніколі дрэнна не жылі, так? І забудуцца, што яны, што ім дала жыццё беларуская зямля. Што 10 стагоддзяў, як казаў Наполеон сваім салдатам, 4000 гадоў на вас глядзяць, гэта каля пірамідаў, так? На нас 10 стагоддзяў глядзяць нашыя продкі.